яснасць на небе. Нечакана зыркае святло ударыла ў вакно і асвяціла пакой. Все змоўклі, перапалоханыя гэтым раптоўным дзівам, пасля выскачылі з хаты, думаючы, што недзе ў суседзяў пажар, убачылі на небе такую зыркую яснасць, што ледзь вока трывае, разлілася яна кшталтам велізарнай ракі. Палі, лясы і горы, пакрытыя снегам і асветленыя агністым небам, мелі дзіўны і захапляльны выгляд. Хмары, распаленыя чырвоным полымем, ляжалі на даляглядзе. Здавалася, што там тонуць у пажарах велічныя гмакі і стромкія вежы. Доўга моўчкі стаялі і паглядалі мы на гэты дзіўны і страшны малюнак неба. Нарэшце яснасць вогненнай ракі пачала цьмець і нікнуць у паветры. Патухлі хмары, і сутонне зноў ахінула неба і зямлю. «Дай Божа!» — сказаў дзядзька, вярнуўшыся ў хату, «каб гэты знак нам спрыяў. За сваё жыццё трэці раз бачу падобнае дзіва, і заўсёды ў той год, калі бачылі такія пажары на небе, бывалі нейкія неспадзяванкі. Я ведаў старога, што памятаў лебедлівы год», — сказаў пан Латышевіч, і часта апавядаў пра дзівы, якія сам бачыў на небе. Гарэлі тады замкі ў паветры, і войскі біліся ў полымі. Страшэннае гора было ўсім. Людзі жывіліся адной травою. Аднак жа праз год злітаваўся Бог над галоднымі, і паўсюль спіжарні напоўніліся жытам. «Беднасць у нашым краі не навіна», — сказаў Сівоха. «Прыйдзе вясна, і рэдкі селянін, сеўшы пры стале, пакладзе хлеб перад сабою і будзе мець чым засеяць поле. Гэта заўсёдная нядоля да таго запала ўсім у памяць, што ўсё незразумелае ў нас заўсёды знак няшчасця. Будзьмо больш ашчадныя і руплівыя. Хто працуе і просіць Бога, той і сам жыве заможна і людзям дапамагае». Сляпы Францішак уздыхнуў. «Мы сустракаем і праводзім усе гады з адной і той самай песняй. Свет нам пілігрымка, а неба напамін. Летом, калі я чую гром, што скаланае ўсю зямлю, думаю пра ўсемагутнасць Творцы і пра ягоную міласэрнасць. Няхай будзе воля яго. Наша будучыня у яго руках». «Я чуў некалі такое апавяданне», — сказаў Сівоха. «Летом пасля захаду сонца перад нядзеляю ноч была ціхая і пагодная. Сяляне пасля дзённай працы дапазна размаўлялі пра сваю гаспадарку, адны парабкі пагналі коні на начлег, іншыя спявалі ў полі, вяртаючыся з паншчыны. Раптам убачылі ў гары дзіўнае відовішча. На ўсю сваю прастору раскрылася неба, і быццам бы сярод гэтага святла бачылі анёлаў. Адзенне якіх было бялейшае за снег, а вакол галавы німб яснейшы за сонца. Все ўпалі ніцмай, хто маліўся шчыра. Таму Бог такія шчодрыя даў дарункі, што ўсё жыццё тыя людзі не ведалі нэндзы». «Чуў і я гэтую гісторыю», — сказаў Завальня. «На маю думку, праўдзівую шчырую малітву заўсёды неба пачуе. Але дзе ж Базыль? Ён яшчэ не скончыў свайго апавядання». Азірнуліся ўсе, але Базыля ўжо ў пакоі
не было. Пэўна, сон яго адолеў, абазваўся Сівоха, бо я даўно заўважыў, што ён ледзь сядзеў і ўсё пачынаў драмаць. Але, пане гаспадару, час бы і нам ужо адпачыць. Заўтра не цэлы дзень спаць. Трэба быць на святой імшы. Але ж апавяданне пра жабер траву не скончана. Сказаўшы гэта, дядька выйшаў і загадаў падрыхтаваць гасцям ложкі. Патушаны агонь. Усе моцна спяць.